Вось мая шыпшына, зялёны ліст, чырвоны цвет. У віхры дзікім не загінеш, Чарнобылем не зарасцеш. О, Беларусь, мая шыпшына, зялёны ліст, чырвоны цвет. Пялёсткамі тваімі стану, надзіны сэрца нагалю, тваіх вачэй пад колер сталі, праменне яснае люблю. Тваіх вачэй пад колер сталі, праменне яснае люблю. Адзінай думкі не зракуся, і сэрца мне не задрыжыць. Як жыць, не жыць для Беларусі, а без яе зусім не жыць. Як жыць, не жыць для Беларусі, а без яе зусім не жыць. Варожасць шляху не зачыне, у перашкодах дух расце. О, Беларусь, мая шыпшына, зялёны ліст, чырвоны цвет. О, Беларусь, мая шыпшына, зялёны ліст, чырвоны цвет. Усім па жыцці жыць для Беларусі. І гэты верш вывучаецца у школьнай праграме у старэйшых класах, вось, «О Беларусь, моя шыпшына», у 10 класе. Вось, і, ну, відаць, як Міхась расказваў кропельку пра сваё, ну, вот, што ён робіць, так і я раскажу. Калісьці, значыць, мы у Менску зрабілі такія дапаможнікі для школы, запісалі вершы, значыць, іх начытала Зінаіда Бандарэнка, начытала, Геннадзь Бураўкін чытаў свае вершы, Анатоль Варцінскі свае, Лявон Вольскі бацьку свайго чытаў. Значыць, тыя вершы, которые вучацца ў школе на памяць, мы запісалі в такім дыску «Няма прыгажэй ад маёй Беларусі». Такі дапаможнік. Далей вершы, которые выразна чытаюцца, мы запісалі ў такім, значыць, дыску «Сотня вершаў». Ну, і на гэтым не спыніліся, таму што дапаможнікі настаўнікам трэба, каб выхоўваць беларусаў. Значыць, яшчэ сабралі мы такі дыск дапаможнік «Галасы паэтаў». Тут 60 галасоў беларускіх паэтаў. Можна пачуць голас Янкі Купалы, Якуба Коласа, Танка, Панчанкі, Куляшова, Караткевіча, Барадуліна. Ну, карацей, 60 галасоў беларускіх паэтаў. Вось сабраны. Ну, 18 тых, хто ў Бога ўжо, і 42 сучасных. Так што вось такую працу рабілі мы, это з Саюзам пісьменнікаў. Вось. І па школьнай праграме вядома, што, ну, это не толькі вершы, это вершы, которые былі начытаныя акторамі, і яны разбаўлены былі песнямі, якраз таксама па школьнай праграме. Вось, для того, каб дзеткі маглі, ну, цалкам вось ад пачатку до конца дыск праслухаць, каб гэта было і цікава, і, ну, як бы, Задавальненнем. Да, з асалодай. Вось. Ну і таму некалькі песень з гэтых дыскаў я праспяваю. Мой родны кут, як ты мне мілы, забыць цябе не маю сілы, не раз утомлены дарогай, жыццём вясны мае убогай. К табе я ў думках залятаю, і там душою спачываю, і там душою спачываю. Вось як цяпер перада мною. ясна над вадою, як маладыя у час кахання, у апошні вечар расставання. Люблю цябе, мой бераг родны, дзе льецца Нёман срэбраводны, дубы, дзе дружнай чарадою стаяць, як вежы над вадою. Мой родны кут, як ты мне мілы, забыць цябе не маю сілы, забыць цябе не маю сілы. А зараз я праспяваю песню на верш Максіма Багдановіча. Ён нібыта ў пятым ці шостым класе вывучаецца. «Маёвая песня». А над белым пухам вішняў быццам сіні аганёк, б'ецца, ўецца шпаркі, лёгкі сінякрылы матылёк, сінякрылы матылёк. Навакол усё паветра в струнах сонца залатых, ён дрыжачымі крыламі звоніць ледзьве чутна ў іх, звоніць ледзьве чутна ў іх. І ліецца хваляй песня, ціхі, ясны вясне, ці не сэрца напявае яго мне. Не понять того ніколі, не разведаць, не спазнаць, не даюць мне думаць зыкі, што ляцяць, дрыжаць, звіняць, што ляцяць, дрыжаць, звіняць. Песня рвецца і льецца на раздольны вольны свет, але хто яе пачуе? Можа, толькі сам паэт, можа, толькі сам паэт. І льецца хваляй песня, ціхі, ясны гімн вясне, ці не сэрца напявае яго мне. Яшчэ адна песня, слова якой вывучаюцца ў школе. Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына, паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мне баюць казкі, сны, ясеннія проталіны, і лесу шэлест верасны, і ў полі дуб апалены. Аб ёй мне будзіць успамін на ліпе бусел клёкатам і той стары амшалы тын, што лёг ля вёсак покатам. Аб ёй мне баюць казкі, сны, ясеннія проталіны, і лесу шэлест верасны, і ў полі дуб апалены. І тое нуднае ягнят бляянне зон на пастбішчы, і Калісьці мне сказалі: «Тацяна, трэба, няма такога, ну, вот, падборкі раманса беларускага». Вось, і я, ну, як бы пазбірала рамансы, цяпер вось такі дыск ёсць, «Беларускі раманс. Шыпшына». І я некалькі рамансаў праспяваю, вось беларускі, да, вось, бо такая асацыяцыя, што толькі рускі раманс ёсць, але і беларускі раманс таксама мы знайшлі і ёсць. Не шукай ты мяне каля жытніх палёў, не шукай, не шукай, калі к сэрцу майму ты дарог не знайшоў, не шукай, не шукай, калі к сэрцу майму ты дарог не знайшоў, не шукай, не шукай. Не кажы ты мне слоў, што не грэюць цяплом, не кажы, не кажы, калі сэрца тваё не палае агнём, не кажы, не кажы, калі сэрца тваё не палае агнём, не кажы, не кажы. Не спявай пад акном ты мне песні сваёй, не спявай, калі ў сэрцы не я буду песняй тваёй, не спявай, калі ў сэрцы не я буду песняй тваёй, не спявай, не спявай. Не шукай ты мяне у цішы вечароў, не шукай, калі к сэрцу майму ты дарог не знайшоў, не шукай, не шукай, калі к сэрцу майму ты дарог не знайшоў, не шукай, не шукай. Яшчэ адзін раманс, «Сонца за хмаркамі ўранні». Сонца за хмаркамі ўранні скрылася, болей не свеціць. Што ж ты мне сэрца параніў, мой найдарожшы на свеце? Што ж ты мне сэрца параніў? Што ж ты мне сэрца параніў? Што ж ты мне сэрца параніў, мой найдарожшы на свеце? Як жа мне, як жа развеяць хмарачак тых караваны? Дзе ж мне знайсці таго зелля, каб загаіліся раны? Дзе ж мне знайсці таго зелля? Дзе ж мне знайсці таго зелля? Дзе ж мне знайсці таго зелля, каб загаіліся раны? Хмаркі разыдуцца самі, ёсць вецярочак на тое, болей не сцішыш слязамі, ласка твая іх загоіць, болей не сцішыш слязамі, болей не сцішыш слязамі, болей не сцішыш слязамі, ласка твая іх загоіць. Яшчэ адзін раманс, не паверыце, я знайшла у савецкім кінематографе. «Гадзіннік спыніўся о полночи», «Часы остановились в полночь». Там цудоўны раманс Марыі. Не магу я знайсці тое слова, каб красу расказала тваю. Не магу я знайсці тое слова, каб любоў расказала маю. Не магу параўнаць цябе з зоркай, днём не свеціць зара над зямлёй. Не магу параўнаць цябе з кветкай, не цвіце ў садзе кветка зімой. Не магу параўнаць я і з сонцам тваіх ясных агністых вачэй, бо не свеціць і сонца з нябёсаў яркім светам у цемры начэй. Толькі з песняй цябе параўнаю, што ў сэрцы сваім берагу. Тую песню я вечна спяваю, без той песні я жыць не магу. Час ужо? Нет. Закругляемся? Яшчэ спойце, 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 спойце. Ну, яшчэ давайте адну-дзве і ўжо, таму што аўдыторыю трэба. Добра. Хацела «Белавежскую пушчу», но тады яе трэба апусціць, да? Нет, трэба ж спяваць. Ну, тады на канец, калі яшчэ, якбы я спяваю тое, што па плане, а «Белавежская пушча», ну, Ты спявай, што трэба. Ну, да, я разумею. Было па плане, да, было тры песні. Трэба са мной яшчэ сустрэчу. Вельмі добра. Значыць, я проста хацела прыспяваць вось, ну, як рамансы, то яшчэ адзін вось песня, я думаю, вам спадабаецца, яна караценькая, па-самамучу, па-беларуску. О, Ну вот это да, вот там все сумная песня, а это, значит, просто хочется спяваць сусветную класіку па-беларуску. І вось я гэта раблю. Моцна, цалуй мяне моцна, так, нібы гэтая ночка апошняя нас. Моцна, цалуй мяне моцна, маю цябе я ды страціць баюся праз час. Моцна, цалуй мяне моцна, так, нібы гэтая ночка апошняя нас. Моцна, цалуй мяне моцна, маю цябе я ды страціць баюся праз час. Так мне патрэбна быць побач з табою, гледзецца ў вочы твае, нават згубіўшыся заўтра, далёка згубіўшы, не страціць цябе. Моцна, цалуй мяне моцна, так, нібы гэтая ночка апошняя нас. Моцна, цалуй мяне моцна, маю цябе. страціць баюся праз час. А то ладна, развітанне з радзімай мы ўжо чулі. А Белавежскую пушчу я яе вывучыла літаральна 3 тыдні таму ў Амерыцы. Будучы ў Амерыцы, значыць, мне пытаюць: «А вы заўтра на канцэрце праспяваеце Белавежскую пушчу?» І я разумею, што трэба вучыць. Трэба спяваць. Раз хочуць, да. Значыць, і я яе вывучыла, і там вось ужо гэтую песню я спявала. Слова я сабе падкладу, ну, Запаветны напеў далячыня смуга у чаканні зары, што заблішчасля пушча, як свая мне твая векавая туга, Белавежская пушча, Белавежская пушча, як свая мне твая векавая туга, Белавежская пушча, Белавежская пушча. Тут забыты даўно наш прабацькаўскі сход. І часамі той кліч нашых продкаў пачуўшы, шэрай птушкай лясной з дальнадаўных вякоў да цябе паспяшаю, Белавежская пушча, шэрай птушкай лясной з дальнадаўных вякоў да цябе паспяшаю, Белавежская пушча. Ледзьве значным слядком да крыніцы прыду. Праз траву трысняі, хмызнякавыя гушчы, як алені з кален п'ю жывую ваду роднай праўды твае, Белавежская пушча, як алені з кален п'ю святую ваду роднай праўды твае, Белавежская пушча. Адагрэю душу ля высокіх дубоў, ды на ўцеху жывым і сляпым, і мітушчым панясу твой напеў запаветны дамоў. Белавежская пушча, Белавежская пушча, панясу твой напеў запаветны дамоў. Белавежская пушча, Белавежская пушча. Паважаныя сябры, вялікі дзякуй вам за сустрэчу. Менавіта дзякуючы такім сустрэчам і нараджаецца любоў да роднай мовы, да роднага слова. Нізкі паклон ад усіх нашых чытачоў. І чакаем вас абавязкова.